На дапамогу дзіцяці выязджалі выратавальнікі Гродна. Паведамленне аб тым, што хлопчык не можа самастойна выбрацца з паскі, паступіла з вуліцы Індурская шаша. Паведамлялася, што тут на тэрыторыі будаўнічага магазіна гуляў хлапчук. У нейкі момант ён ускарабкаўся на кантэйнеры, і яго нага захрасла паміж імі. Самастойна вызваліцца з паскі і спусціцца ўніз дзіця не змагло. На дапамогу на тэрыторыю будаўнічага магазіна тэрмінова накіраваліся выратавальнікі. Работнікі МНС пры дапамозе спецыяльнага інструмента вызвалілі нагу дзіцяці. Пасля медыцынскага агляду ён быў адпушчаны дадому. Шпіталізацыя не спатрэбілася.